Прывітанне, дарагі сябры. Мы вельмі радыя зноў бачыць цябе ў нашым утульным пакойчыку. Тут, незалежна ад таго, дождж ці спёка за акном, заўсёды ціха, спакойна. Котыкі ціхенька муркочуць, а старая кніга ўжо чакае цябе. Яна зноў абрала гісторыю, менавіта для цябе. Уладкоўвайся зручней, накрыйся пледам, налій кубачак гарбаты. І мы пачынаем. Памяць – дзіўная рэч. Яна рэдка захоўвае даты, амаль ніколі не пакідае дакладных размоў. І нават імёны людзей паступова сціраюцца. Затое часам яна вельмі беражліва захоўвае водар. Так доўга, што праз шмат гадоў адзін маленькі пах можа адчыніць дзверы, якіх ужо даўно няма. І раптам ты ўжо не дарослы чалавек, а той самы хлопчык ці дзяўчынка, якія яшчэ не ведалі, колькі ў жыцці будзе развітанняў і колькі сустрэч, якія будуць жыць у памяці нават тады, калі ўсё астатняе ўжо забудзецца. Маленькая дзяўчынка жыла сваім простым дзіцячым жыццём. Дома амаль заўсёды нехта гаварыў занадта гучна. І ёй вельмі хацелася, каб усё зноў пачалі ўсміхацца. Яна яшчэ не ведала, што дзеці не ўмеюць склейваць дарослыя сэрцы, як бы моцна не стараліся. Яна навучылася пазнаваць па гуку крокаў, якім будзе сённяшні вечар. Калі дарослыя пачыналі крычаць, яна ціха ішла на кухню, садзілася каля стала і рабіла выгляд, што разглядае малюнкі ў старой кнізе. Часам хавалася ў ваннай, зачыняла дзверы, садзілася на халодную падлогу і вельмі старалася нічога не чуць. Ёй здавалася, што калі яна будзе вельмі ціхай, калі не будзе плакаць, калі нікому не перашкодзіць, усё хутчэй скончыцца. У яе не было свайго пакою, таму часам яна заплюшвала вочы і прыдумляла яго сама. Невялікі пакойчык, цёплае святло, мяккі плед, паліцы з кнігамі і некалькі котыкаў, якія заўсёды побач, але ніколі не крычаць. У тым уяўным пакойчыку ніхто не грукаў дзвярыма, ніхто не гаварыў занадта гучна. І заўсёды было месца, дзе можна проста сядзець, дыхаць і нічога не баяцца. У іх доме жыла суседка. Яна не была сваячкай, проста жыла дзвярыма насупраць. Яна заўсёды стукала некалькі разоў. І яшчэ да таго, як адчыняліся дзверы, у кватэру ўжо пахла свежымі пончыкамі. Яны былі яшчэ цёплыя, і дзіцяці здавалася, што менавіта так пахне шчасце. Суседка заўсёды ўсміхалася, нібы нікуды не спяшалася, перадавала вялікую міску, зычыла добрага вечару і ціха вярталася дадому. І на некалькі хвілінаў усё сапраўды мянялася. У доме больш не пахла сваркай. У ім пахла цёплым цестам, цукрам і чымсьці такім, чаму дзяўчынка яшчэ не магла знайсці назвы. Магчыма, гэта была бяспека. Тады яшчэ ніхто не думаў, што такія кароткія сустрэчы калісьці стануць аднымі з самых дарагіх успамінаў. Яна не ведала, што гэты пах застанецца з ёй на ўсё жыццё.
Тым часам сваркі дома здараліся ўсё часцей. Часам пасля іх у кватэры надоўга станавілася ціха. Але гэта была не тая добрая цішыня, пра якую яна марыла. Гэта была цішыня, у якой усе баяліся зрабіць лішні рух, сказаць не тое слова, занадта гучна паставіць кубак на стол. А аднойчы, пасля летніх вакацыяў, яна вярнулася ўжо не дадому, а ў іншую кватэру, у іншым раёне, без таты. Тады яна доўга стаяла ў калідоры, разглядала незнаёмыя шпалеры, слухала, як па-іншаму рупяць падлогі, і раптам зразумела, што больш не ведае, дзе цяпер яе дом. Новы двор, новыя суседзі, новая школа, новае жыццё. І ніхто ўжо не грукаў у дзверы з міскай яшчэ цёплых пончыкаў. Пазней з'явіліся іншыя людзі. Добрыя, шчырыя, важныя. Але ёсць рэчы, якія немагчыма замяніць, як ні старайся. Жыццё пайшло далей. Дзяўчынка вырасла. Пераехала далёка-далёка ад родных мясцінаў. Адбудавала сваё жыццё. І пакрысе, амаль сама таго не заўважыўшы, яна стварыла той самы пакойчык, пра які марыла ў дзяцінстве, з кнігамі, мяккім святлом, пледам і котыкамі, якія ціхенька муркаталі побач. Толькі вось з пончыкамі ёй чамусьці ніколі не шанцавала. Яна іх купляла, спрабавала пячы сама. Каштавала габрэйскі суфаніёт на хануку, польскія пончкі на тлусты чацвер, французскія бенье, італійскія бамбалоні, іспанскія чурас, грэцкія лукамадэс, мараканскія сфенч, дацкія эбелсківер, скандынаўскія кляйнер і сапраўдныя амерыканскія донаты. Кожны раз яна думала, можа, вось гэтыя? Не. Можа, наступныя? І зноў не. Яна адкусвала маленькі кавалачак, заплюшвала вочы, чакала і кожны раз разумела, што не гэтае. І нібы ўсё было правільна, і мука, і цукар, і алей. Але галоўнага інгрэдыента нідзе не прадавалі. Нібы ў кожнай краіне яна шукала не новы рэцэпт, а сваё дзяцінства. Прайшло 20 ці 30 гадоў. Хто ж будзе рахаваць? Аднойчы ўвечары, вяртаючыся дадому пасля працы, яна выпадкова ўбачыла ў інтэрнэце незнаёмы рэцэпт і вырашыла паспрабаваць. Мука, тварог, цукар, гарачая пліта, пах гарачага алею, ціхенькае патрэскванне, цукровая пудра, якая павольна асядала на стале. І раптам кухня напоўнілася тым самым водарам. А з водару нібы пачалі у паветры з'яўляцца вобразы. Спачатку толькі пах, потым святло на кухні. Стары пад'езд, гук крокаў за сцяной, дзверы ваннай, халодная падлога і тая даўняя цішыня, у якой маленькая дзяўчынка старалася не дыхаць занадта гучна. А потым іншая цішыня, добрая, цёплая, тая, якая прыходзіла разам са стукам суседкі ў дзверы. Глыбокая міска, зморшчаныя жаночыя рукі. І толькі пасля яна.
Яна ўсміхалася, таксама крыху стомленая і вельмі ласкавая. Працягвала міску, нібы паміж тым вечарам і гэтым не прайшло ніводнага году. Цяпер яна часта гатуе гэтыя пончыкі сама. І калі сябры ці родныя прыходзяць у госці, яны амаль заўсёды просяць: «Зрабі, калі ласачка, твае пончыкі». Яна ўсміхаецца. І кожны раз ёй здаецца, што гэты водар кожны раз зноў знаходзіць дарогу дадому. Толькі цяпер гэты дом ужо іншы. У ім няма крыкаў, няма дзвярэй, за якімі трэба хавацца. Ёсць кнігі, мяккі плед, цёплае святло і котыкі, якія ціхенька муркочуць побач. Той самы пакойчык, які калісьці існаваў толькі ў яе ўяўленні. Кніга ўжо адпачывае, котыкі спяць, а ў нашым пакойчыку заўсёды будзе гарэць маленькае святло. На выпадак, калі аднойчы ты зноў захочаш сюды вярнуцца. Не спяшайся сыходзіць. Калі табе хочацца яшчэ крыху пабыць тут, заставайся. Кніга ўжо заснула, але дождж усё яшчэ ціха шэпча за акном. Коткі працягваюць муркатаць, і маленькае святло будзе гарэць яшчэ доўга, столькі, колькі табе сёння патрэбна. Дабранач, дарагі сябра. Салодкіх сноў.